Усім прывітанне. Дзякуй, што далучаецеся да нашага сённяшняга стрыма. Калі ласачка, хто нас бачыць, чуе, калі ласка, пазначце, ці нас добра чуваць. Вось, гэта важна ведаць, каб мы, так сказаць, не вішчалі у нікуды. Вось. І сёння у нас чарговы выпуск літаратуры і кава, і незвычайная вядучая, бо звычайна вядзе Вольга Броман, але ж сёння, так сказаць, я сабе вырашыла паспрабаваць у гэтай якасці. Мяне зваць Надзея Нортан, і гэта чарговы выпуск літаратуры і кавы, гэта праект АБА, дзе мы запрашаем літаратараў, пісьменнікаў, паэтаў, гісторыкаў, вось як сёння, вось, і размаўляем пра літаратурную спадчыну, увогуле пра літаратуру, задаем ім пытанні і такім чынам пашыраем веды пра нашу беларускую літаратуру. Вось. І я вельмі рада прадставіць, што сённяшняга нашага госця, зваць яго Александр Пашкевіч, гэта беларускі гісторык, і мне асабліва прыемна, што гэта мой сябра. Вось, мы разам вучыліся на гістарычным факультэце у магістратуры. Вось, 100 гадоў не бачыліся, не 100, 5 гадоў не бачыліся. Вось. Ну і зараз, дзякуючы літаратуры і кава, маем такую класную, цудоўную нагоду сустрэцца, вось, і паразмаўляць. Вось. Калі ласка, хто да нас далучаецца, пішуць, чуваць добра, супер, дзякуй. Да, калі ласачка, у нас пашлі вітанкі з Лондона, Алеся Седлярэвіч далучылася. Як абяцала. Прывітанне, Алеся. Прывітанне ад мяне зразу ж. Так, вось. Так што беларусы далучаюцца. У нас хоць і анансавана, што гэта онлайн-стрэча з беларусамі США, але, канешне, мы заўжды радыя, каб да нас далучаліся беларусы з усіх куткоў свету, самой Беларусі. Так што вялікі дзякуй. Каму бяспечна, прадстаўляйцеся, адкуль вы да нас далучыліся. Будзе прыемна бачыць нашу геаграфію. Вось. Алесь, можа, некалькі слоў скажы пра сабе. Вось, так, кім ты быў, ёсць, карацей, што тебе чым хочацца падзяліцца з аўдыторыяй? Я б тут сказаў бы перадусім, па-першае, што прывітанне ўсім, хто далучыўся, вельмі прыемна. Па-другое, што я б хацеў бы зразу сказаць не кім я быў і кім я ёсць, а хутчэй тым, кім я ніколі не быў і не з'яўляюся, таму што першы раз, в прынцыпе, я удзельнічаю ў такой праграме, якая так называецца літаратура і кава, у якую ў анонсе было пазначана, што, маўляў, сустрэча з беларускімі пісьменнікамі, з паэтамі і гэтак далей. А ў мяне такая вось па жыцці звычайная праблема, што ў мяне ёсць такі знакаміты поўны аднайменнік, Алесь Пашкевіч пісьменнік, які быў калісьці нават старшынёй Саюза беларускіх пісьменнікаў, і ў мяне ўжо гадоў, так можа, 20, такая устойлівая праблема, што мяне заўсёды з ім блытаюць, і здараліся такія вось выпадкі, калі нават запрашалі на нейкія сустрэчы, не ведаючы, што я гэта не ён, і замест яго я хадзіў на нейкія сустрэчы, і нават там, дзесьці там падключалі мяне да стрымаў і падпісвалі пасля ягонымі рэгаліямі. І гэта, мабыць, сёння першыню ў маім жыцці вось такая сітуацыя, калі я удзельнічаю нібыта ў літаратурнай перадачы пад сваім імем і прозвішчам, і прытым, калі глядоўцы цудоўна ведаюць, з кім яны маюць дачыненне. А кім я ёсць? Я ёсць, як бы, паводле адукацыі, паводле, можа, так, паклікання гісторыкам, які ў свой час шчыльна займаўся ёй як навукай, пасля больш перайшоў у такую папулярызацыйную галіну і таксама маю дачыненне да беларускай журналістыкі. І сярод іншага быў у мяне, конечно, такі вось перыяд біяграфіі, калі я у асноўным сферай прымянення маіх, там, скажем, намаганняў, маіх сілаў
было выданне гістарычных часопісаў. Гэта часопіс «Архэ», які там выдаваўся вельмі даўно, я да яго далучыўся дзесьці пачынаючы з канца нулявых і працаваў гадоў 15 у ім. І таксама вось часопіс «Наша гісторыя», такі таксама пры пэўнай ступені, я думаю, што будзе увойдзе ў гісторыю беларускае такое выдавецтва, як такое даволі легендарнае выданне, хоць і не вельмі доўга выходзіла з паловы гады ўсяго у 18-21 годах. Ну і вось я там быў у абодвух гэтых выданнях намеснікам галоўнага рэдактара, то бок меў да іх такое непасрэднае дачыненне да іх выдання. І трэба сказаць, што прынамсі часопіс «Наша гісторыя» ён можна з пэўнай нацяжкай далучыць таксама да такога вось літаратурнага хутчэй прадукту, а не гістарычна-навуковага, таму што гэта было выданне, якое нейкія складаныя гістарычныя рэчы імкнулася даводзіць да аўдыторыі простай мовай, на простых нейкіх прыкладах. Таму, в прынцыпе, мы стараліся, каб гэта было амаль што як наш той наратыў, які мы давалі на старонку гэтага часопіса, гэта было фактычна як імкнуліся быць амаль літаратурныя тэксты, хаця на рэальнай аснове. Там нічога прыдуманага, конечно, не было. Вось так, коротка пра сябе. Дзякуй вялікі. І працягнем гутарку пра цябе. А менавіта, то бок у нас назва, як ты бачыш, літаратура, крышку мы ўжо пра гэта даведаліся, і кава. То бок мы абавязкова на пачатку нашай сустрэчы запытваемся нашых гасцей, што ты больш любіш, каву ці гарбату, ці можа яшчэ што-небудзь? Такое, зранку. Я звычайна зранку я п'ю каву. Мне знікла такая звычка, хаця ад гарбаты я таксама не адмаўляюся. Мяне так у сям'і было з дзяцінства, тады кавы неяк да нас не даходзіла, але маці моя вельмі любіла і любіць менавіта гарбату, і таму таксама яна ўсіх нас прывучыла, і я, можна сказаць, такі вось не зусім каваман, не зусім гарбатаман, дзесьці пасярэдзіне. П'ю і тое, і іншае, у залежнасці ад сітуацыі. Зранку каву. Ясна, зразумела. Дзякуй. Значыць, ты ў нас належыш да такіх больш каваманаў, але таксама, які не грэбуюць гарбатай. Ясна. Вось. І давайте тады перайдзем зараз, пакуль я не бачу. Да, я хотела сказать, что спадарства у нас сёння будзе каля гадзінкі сустрэча, может быть, плюс 10 хвілінак, поэтому, калі маеце пытанні або нейкія каментары да Алеся, задавайте іх у чаце, і мы іх абавязкова агучым. Вось. І зараз мы перайдзем да такой, скажем, фактычна тэмы нашай размовы. Як яна увогуле ўзнікла, як вы ведаеце, а хто не ведае, то, калі ласка, далучайцеся. У Злучаных Штатах ёсць онлайн-кніжны клуб. Вось. І там мы чытаем разнастайныя кнігі, абмяркоўваем і гэтак далей. Вось. І не так даўно выйшла абвестка, што у інтэрнэт-бібліятэцы «Камунікат» з'явіліся ўсе выпускі якраз гістарычнага часопіса «Наша гісторыя». Вось. І гэта навіна разлетелася па чатах. Вось. І фактычна так і ўзнікла думка запрасіць Александра да нашай сёння сустрэчы якраз пагутарыць на гэтую тэму. Поэтому нашу гутарку мы пачнем з таго, што паглядзім невялічкі ролік, які складаецца фактычна толькі з першых сторонак, то есть абгортак самого часопіса, каб вы просто побачылі, наколькі гэта класная, цікавая і яскравая з'ява.
Па-бам! Вось, я думаю, што ўяўленне ў вас склалася, вось, і спадзяюся, што вам будзе вельмі цікава зазірнуць унутр. Вось, Алесь, раскажы, калі ласка, з якіх рубрык складалася, што ўваходзіла увогуле ў гэты часопіс, вось, як гэтыя рубрыкі прыдумываліся, або, можа быць, ну, увогуле з'яўляліся? Ну, тут трэба сказаць, што мы, калі пачыналі толькі справу выдання гэтага часопіса, то ў нас не было такога яшчэ поўнага уяўлення з таго, як часопіс будзе дакладна складацца. У нас былі агульныя толькі, скажем так, такія намёткі, якія мы, ну, можна сказаць, падгледзелі за мяжой. Потому что такие часописы, это для нас было у 2018 годзе такая навінка, што вось часопіс па-беларуску вось такі вот выходзіць, але ў той жа час у суседніх краінах, ну, ва ўсіх, гэта было такая ўжо будзённасць. Напрыклад, у Польшчы практычна пры кожным такім буйным выданні СМІ ёсць такі гістарычны дадатак, якіх там зайсцілы любы гэты ось кіёск, там яны будуць стаяць проста ў такім шэрагам па 5 штук запар. Таму мы проста гарталі гэтыя часопісы, глядзелі тое, што ёсць у Польшчы, тое, што ёсць на захадзе перадусім, тое, што нават ёсць у Расіі, там ёсць такі выходзіў, прынамсі, не ведаю, цяпер часопіс «Дылетант». Ну і, карацей, з гэта складвалася наша такое ўяўленне, што мы хочам атрымаць. І мы разумелі так, што мусіць быць там не толькі, у асноўным, конечно, прысвечаны беларускай гісторыі гэты часопіс, але, тым не менш, таксама ведалі, што, ну, сразу сталі задачу, што мусяць быць таксама і па сусветнай гісторыі блокі. І ну і адпаведна такія падкразнаўчыя моманты, каб былі, каб не толькі акадэмічная навука была прадстаўлена, каб людзі расказвалі свае ўласныя гісторыі пра нейкія вось вядомыя, пра нейкія свае, тое, што ім рэальна баліць, што яны хацелі, скажем так, каб людзі даведаліся. Ну і з гэтага зыходзячы, я магу сказаць, што за гэтыя 3,5 гады у нас вось такой вось строга вызначанай рубрыкацыі, строга вызначаных структуры, яе фактычна не было, таму што мы ішлі ужо развіваліся разам з развіццём самога часопіса. Бачылі, што людзей больш цікавіць, што людзей менш цікавіць, што абавязкова мусіць быць, што не абавязкова мусіць быць. Не на ўсё, на жаль, набіралася матэрыялу. Таму, ну, мы стараліся вот асноўныя такія рубрыкі мець, што, скажем, ну, абавязкова нешта павінна быць па старажытнай гісторыі, там, па Вялікам княству Літоўскому, па Рэчы Паспалітай. Павінна было быць нешта па найноўшай гісторыі абавязкова, па савецкаму часу. Таксама заўсёды ў нас была рубрыка пра свет. Это значыцца нешта па сусветнай гісторыі. Як правіла, падбіраліся такія тэмы, якія цікавіліся, ну, пра якіх можна было правесці нейкія паралелі з нашай беларускай рэчаіснасцю. Альбо калі, напрыклад, нейкая падзея адбывалася, якая, ну, недзе там грымела, можа, які юбілей ці што іншае па ўсім свеце, і не абыходзіла таксама і Беларусь. Былі ў нас рубрыкі, звязаныя з краязнаўствам. Мы імкнуліся рабіць такую рубрыку, як па такой мясцовай геаграфіі, не памятаю, як яна дакладна называлася ў нас, але вось калі людзі пісалі пра сваю малую радзіму, калі нейкія людзі у нейкай там вёсцы нарадзіўшыся, в нейкім мікрарэгіёне, яны нам прысылалі нейкія матэрыялы, і мы гэта, ну, ставілі нароўні з такімі сур'ёзнымі матэрыяламі. Вельмі хацелі, каб гэта было ў нас у нашай сталай рубрыкай, але, на жаль, гэта не заўсёды ўдавалася, таму што, ну, на жаль, гэта, ну, не заўсёды гэта людзі пісалі, не заўсёды знаходзіліся такія. Таксама у нас была рубрыка «Турыстычныя кірункі». Мы стварылі яе з мэтай таго, каб расказваць людзям, што ёсць цікавага, куды варта паехаць, дзе, ну, і разглядалі гэтыя розныя мясціны свету.
з пункту гледжання таго не толькі што там ёсць такога цікава прыроднага, але таксама і якія там гістарычныя цікавосткі прысутнічаюць. Была у нас сталая такая рубрика, якую там, мабыць, многія любілі, прынамсі нам такое там прызнаваліся, што рубрика «Што пішуць?», калі мы найбольш цікавае, што з'явілася за месяц па гісторыі, па краязнаўству, выбіралі з соцсетак і пасля гэта там ці давалі цалкам, ці пераказвалі тое, што найбольш нас зачапіла перадусім і спадзяваліся, што можа зачапіць людзей. Ну і такім чынам мы, можна сказаць, захоўвалі тое, што там магло проста знікнуць без сляда ў соцсетках, таксама друкавалі на старонках нашага часопіса, і тым самым яно як бы заставалася. А гэта часам бывалі розныя аўтаматэрыялы ці нейкія архіўныя знаходкі, пра якія пісалі прафесійныя гісторыкі, ці гэта нейкія ўспаміны пра нейкія моманты свайго жыцця людзей у Фейсбуку там, ці ў іншых соцсетках. Ну і была сталая рубрика «Пошта рэдакцыі», што нам таксама людзі рэагавалі на нашы матэрыялы, прысылалі нам нейкія удакладненні, прысылалі нам нейкія свае разважанні на тэму нашай публікацыі і не толькі. Фатаграфаваліся з нашым часопісам таксама ў розных мясцінах свету, такія, што амаль заўсёды нешта такое было. І мы гэта пасля ставілі на старонках часопісу, і вельмі гэта ўсё выглядала прыгожа і цікава. Таму гэта вось асноўнае, з чаго складаўся наш часопіс, хаця часам, калі з'яўляліся нейкія нестандартныя матэрыялы, мы маглі іх таксама змяшчаць, заводзіць нейкую пад гэта спецыяльную новую рубрыку. Ну, у гэтым плане мы былі вельмі гнуткія, тут не касцянелі, таму што разумелі, што ўсяго гэта не ўвагнаць у адну такую строгую структуру. Ну і сам часопіс так ці іначай ён мяняўся, што спачатку у нас было менш досведу, нешта мы рабілі, можа быць, менш якасна, менш не зусім тое, чаго ад нас чакалася. Пасля мы рэагавалі на заўвагі і спрабавалі сваю працу палепшыць. І ў тым ліку эта структура таксама тычылася. Вау, вот это, конечно, вельмі ўражвае. Тут я якраз паралельна дэманструю гэта, дарэчы, самы першы, здаецца, да? Я не памыляюся, самы першы так, это самы першы выпуск. Вось, які стаў знакамітым, так, Алесь? Бо ён разышоўся просто нейкім неверагодным тыражом. Вам прыйшлося дадруковаць, здаецца, так? Мы яго дадруковалі 2 разы. Мы зразу там яго выпусцілі, здаецца, 5000-ным накладам, які разляцеўся проста ў момант, там за некалькі, літаральна, можа, за некалькі дзён ці там за тыдзень, што ён зразу стаў рэдкасцю, таму што далі, нават такой рэкламу далі самую звычайную, але проста гэта быў такі, конечно, эфект такога выбух такой бомбы, таму што рэальна па-беларуску у беларускай прасторы нічога такога даўно не з'яўлялася, і ўвогуле такі часопіс для Беларусі быў першы раз выпускаўся. І таму ён, конечно, многіх зацікавіў, многія кінуліся яго купляць зразу ж. Мы пасля яшчэ 2 дадрукі зрабілі, хутенька, пакуль не выйшаў ужо другі нумар, і мы не прымясцілася увага на яго. Але, сапраўды, гэта той ягоны поспех, ён вельмі натхняў, проста паказаў тое, што сапраўды грамадства гэта зачакалася, што гэта часопіса будуць чытачы, што гэта ўсё варта рабіць. Ну і таму мы гэта, конечно, гэта для нас быў такім моцным вельмі стымулам. І стараліся пасля гэту планку падняўшы, то стараліся яе пасля гэта атрымаць, каб не расчароўваліся ў нас, каб у нас было сталае такое ядро падпісчыкаў. Вядома, што яно ўжо не наступныя нумары, за рэдкім выключэннем пасля ўжо не такога эфекту не стваралі, таму што, па-першае, ёсць эфект прызвычайвання да таго, што гэта ўжо няма эфекту навізны. Па-другое, зноў-такі, мы ўжо ведалі наступным разам, які будзе прыблізна попыт, і стараліся зразу ж ужо наклад
наклад рабіць такі, які мы будзем ведаць дакладна, што ён разыдзецца, што на яго будзе чытач. Гэта ўжо пасля ўвайшло ў пэўную такую працоўную каляіну, але гэты першы нумар, ён сапраўды, ну, можа, ён не самы лепшы менавіта у самім, ну, і па сваім змесце, і па свайму выкананню, тому што, як я ўжо казаў, што мы пачыналі, можна сказаць, на такое неаранае поле і, ну, можа быць, нешта там пасля паляпшалі няўхільна, там і паводле апрацоўкі тэкстаў, і паводле вёрсткі, паводле знешняга выгляду, але, конечно, першае, гэта заўсёды першае. Тут ён гэта. І так, гэта мы, для нас гэта было, гэты часопіс вельмі абсолютно сімвалічны. Клас. Слухай, ты закрануў, ну, згадаў падпісчыкаў, ці якая колькасць падпісчыкаў была, ці вядома, і, можа быць, адкуль яны былі? Ну, то бок, мяне цікавіць, як бы, распаўсюд па Беларусі, і ці можна было там адкульсьці з-за межаў Беларусі падпісвацца? Ну, з-за межаў Беларусі падпісвацца проста як, ну, праз пошту, там звычайныя нейкія механізмы, магчымасці не было, таму што, ну, мы там свядома гэта не падключалі гэтую магчымасць, таму што гэта вельмі дорага, гэта вельмі клопатна, скажем так. Таму звычайна у нас былі, конечно, замежныя чытачы, ну, але яны ўжо, як бы, здабывалі гэты часопіс праз нейкіх сяброў, там, знаёмых, некуды ім перадавалі. Таксама мы там часам арганізоўвалі на нейкі там продажы ў Вільні, у Варшаве былі, у некаторых месцах. Ну, ўся наша база падпісчыкаў, яна была ўсё ж такі беларуская. Мы арыентаваліся на Беларусь, і нам вельмі было ў той час дастаткова камфортна працаваць, дзякуючы таму, што, ў прынцыпе, ну, нам не стваралі такіх у гэтым распаўсюдзе істотных праблем. Нейкіх там, што удалося дамовіцца з усімі магчымымі сродкамі дыстрыбуцыі, там і з Белпоштай, і з Белкнігай, і з Белсаюздрукам. Таму наш часопіс, в прынцыпе, быў усюду, і у любой кропцы Беларусі, у любым пункце Беларусі ён мог яго без всякіх асаблівых складанасцяў здабыць. Ну, таму мы гэта... колькасць падпісчыкаў? Колькасць падпісчыкаў у нас была дзесь, яна таксама вагалася, яна не была такая, што кожного месяца одна і тая ж. Ну, там дзесьці ў сярэднім, здаецца, пікавая, там где-то дасягала на 1700 чалавек дзесьці, вось так, што это самае, што. Пры тым, што, ну, в сярэднім так наклад часопіса, ён ужо быў так где-то 5-7 тысяч. То бок гэта, ну, але гэта, можа, гэта лічба так бы не ўражвае з пункту гледжання таго, што калі там перакласці на колькасць насельніцтва Беларусі, што там, маўляў, там 1500 там падпісчыкаў. Але гэта была вельмі добрая лічба для друкаванага выдання на ўжо, скажем, на другое дзесяцігоддзе 21 стагоддзя, калі ўвогуле, в прынцыпе, людзі перастаюць нешта падпісваць, калі людзі не ад папяровых часопісаў адыходзяць на карысць электронных, што калі мы там прывозілі гэта ўсё на пошту, то там удивились, казали, что это, ну, это у вас некий феномен, что вы такие, это самое, что вы выпускаете там новое такое выдание на белорусской мове, и вот оно у вас такой вот наклад мае. Докладно не только наклад, а и такую вот подписку. Что это, конечно, было такое достатково феноменальная падзея. Ну, а адносна таго, якая геаграфія была, то, ну, конечно, значную частку это складаў город Мінск. Это была, як бы, это, ну, ведаючы, якую ролю ён іграе ўсёй Беларусі, то з Мінска вельмі много было падпісчыкаў, але таксама з рэгіёнаў таксама было іх нямала. Я ось калісьці нават падводзіў такія, падбіваў па гэтых падпісках нейкую статыстыку. Ну і, здаецца, там, акрамя Мінска была, збольшага у нас былі ў Мінскай вобласці, былі падпісчыкі, шмат было у Брэсцкай, Гродзенскай. Ну, гэта, у чамусьці там у Гомельскай, у Магілёўскай было меней, скажем так.
але тым не менш можна сказаць, што гэта даволі раўнамерна было это распаўсюджанне па рэгіёнах. Это не тое, што там скажу, што гэта толькі сталіца, а рэгіёны былі не ахопленыя. Яны былі ахопленыя і таксама прадавалася ў Белсаюз друках, у кіосках, у кожныя перадусім абласныя гарады і вялікія проста райцэнтры, пастаўлялася дастаткова вялікая колькасць гэтых, насколькі я памятаю, дзе-то ішло гаворка там пра там ці 100, ці 150 ішло на этой самой, на Белсаюз друк ішло на абласныя цэнтры. Это зноў-такі, это можа не самая вялікая лічба, але таксама для такой прадукцыі кшталту на беларускай мове гэта была нармальная лічба, таму што это больш, што яно, як правіла, збольшага прадавалася, не спісвалася. А ўжо райцэнтры якія-небудзь там, мы ўжо глядзелі ўжо з цягам часу, спачатку імкнуліся, каб у кожны райцэнтр пападаў прынамсі адзін асобнік у кіоск, пасля ўжо глядзелі, бачылі, што там яны скупляюцца, то часам нават павялічвалі, калі не купляюцца, то ці адзін заставаўся, ці калі ўвогуле глуха, тады проста здымалі на гэты райцэнтр, не пасылалі. Гэта была такая, я гэтым, в прынцыпе, сам займаўся гэтымі ўсімі праблемамі, гэта ўсё праз мяне ішло, і ў прынцыпе, мы гэта зноў-такі тут гнутка на гэта ўсё рэагавалі, стараліся, каб гэтыя часопісы, не так, як у дзяржаўнай там прэсе, якія хваляцца вялікімі накладамі, і гэта пасля ўсё ідзе большую частку спісання, мы стараліся, каб гэта, як мага больш гэтых нумароў разыходзіліся і нехта іх там чытаў, каб іх рэальна куплялі і мінімум спісваўся праз Белсаюз друкі. І тое, што мы выдавалі, гэтыя 5-7 тысяч асобнікаў, усё гэта ў нас прадавалася, нічога не даводзілася кудысьці там ці спісваць у макулатуру, ці некуды там раздаваць, там, скажем, за бясплатна. За бясплатна раздавалі, часамі проста так, чыста з нейкіх такіх гуманітарных мэтаў, але не таму, што не было куды дзяваць. Таму гэта быў, в прынцыпе, вельмі паспяховы праект з гэтага пункту гледжання. 100%. Вось. І у нас уже з'явіліся пытанні ад нашых гледачоў. Значыць, Воля з Мічыгана задае табе пытанне такое. У час, калі большасць аддае перавагу лічбаваму контенту, ці вы лічыце, што ў папяровых часопісаў ёсць будучыня? Я тут асабліва не хачу быць такім футурыстам, у тым плане, што там не глобальна расцэньваць, што там будзе праз 20 гадоў, праз 50 там ці што. Але ў наш час, у 2024 годзе, што, безумоўна, гэта патрэба ў такіх папяровых часопісах яна не спала. Гэта паказвала наш досвед, што калі менавіта людзі нас чыталі людзі збольшага, якія прызвычаіліся да электроннага контенту. Там у нас было шмат моладзі, шмат такіх людзей прасунутых у гэтых тэхналогіях. Тым не менш, яны куплялі, выпісвалі наш часопіс і, адпаведна, галасавалі за гэта рублём. Запіса ягоная функцыя не была цалкам страчаная. І ўвогуле, трэба сказаць, што ўсё ж такі папяровыя выданні і электронныя гэта трошкі інакшае яго і чытанне, і ўспрыманне, і мы рабілі гэты часопіс, які мы выдавалі. Ён, в прынцыпе, быў разлічаны менавіта на тое, каб ён добра выглядаў менавіта на паперы, чтобы яго менавіта было прыемна гартаць, прыемна там дзесьці яго так узяць у рукі і гэтак далей, там і ўспрыманне ягонае таксама, калі ты глядзіш на старонку друкаванага тэксту і глядзіш на старонку электронную, яно трошкі інакшае. І менавіта ў такім фармаце, гэтыя папяровыя выданні, я не думаю, што яны сваю ролю адыгралі і ўжо яны ім пара сыходзіць са сцэны. Калі гаворка ідзе пра добра выдадзенае, пра ілюстраванае, пра арыентаванае менавіта на такія эмоцыі.
І, наприклад, тое самае паказвае, што мы паралельна прадавалі ў электронным варыянце гэта выданне, не толькі ў папяровым. І трэба сказаць, што не вельмі высокі былі продажы менавіта электроннага контенту. Таму што ён, ўсё ж такі людзі аддавалі перавагу пры магчымасці выбару, аддавалі перавагу папяроваму. Не абавязкова гэта былі нейкія пенсіянеры, якія проста не валодаюць камп'ютарам. І таму я б на это пытанне ўжо адказаў бы, што прынамсі ў найбліжэйшай перспектыве конечно, некаторыя папяровыя выданні мусяць адмерці, напрыклад, папяровая штодзённая прэса, напрыклад. Ясна, што яна так не вытрымлівае канкурэнцыі з сайтамі. Але вось такога кшталту выданні, якія не проста, скажем, інфармацыйныя, а як у пэўнай ступені як твор мастацтва ці выдавецкая гэты шэдэўр, яны як бы захоўваюць сваю пазіцыі, хаця б паспаглядзець, ёсць, это ўсё ляжыць у гіпермаркетах у еўрапейскіх краінах, ляжаць гэтыя ўсе часопісы такія, кнігі і іншыя выданні, напрыклад, кнігі. Вот я так жыву цяпер, напрыклад, у Вільні, і я вот на кніжны кірмаш у Вільні мінулы годзе патрапіўшы, схадзіў туды, называецца спецыяльна, там 15 еўра бяруць за ўваход, і пры гэтым людзі стаяць, просто называецца там уже чэргі. Так што туды не прабіцца і не пад'ехаць на машыне, таму што вот няма дзе прыпаркавацца. І гэта самае. І вот людзі за папяровай кнігай вось проста ідуць цэлымі натоўпамі. І ў Варшаве тое самае бачыў, у іншых там краінах. Таму я не думаю, што можна казаць увогуле пра тое, што папяровае гэта ўсё адбірае. Яно проста перафарматуецца, нешта адбірае, нешта застаецца. Таму што тое, што прасцей і зручней, прыемней чытаць на паперы, яно ўсё ж такі людзі ад этого не адмаўляюцца. Цалкам згодна. Нават пакуль ты казаў, вось можа быць, нас будуць слухаць выдаўцы, можна было такі праект цэлы замуціць, што называецца, то бок выданне, напрыклад, у дыяспары і распаўсюд па ўсяму свету, то бок сярод беларусаў, то бок ён у вас выходзіў, здаецца, раз на 2 месяцы, то бок раз на 2 месяцы ты атрымоўваеш такі класны часопіс. Раз на месяц. Раз на месяц. Окей. Мы сразу такую, скажем, амбіцыйна запустили. Зразу збіраліся мы раз на 2 месяцы выпускацца, праўды. Такое у нас нават у першым выданні, здаецца, было ў першым нумары гэтым, пра які ўжо вяліся гаворка, у нас было запісана, што выходзім раз на 2 месяцы. Але вось якраз тады гэты ягоны поспех нас так натхніў, што мы вырашылі, якія 2 месяцы будзем выдаваць кожны месяц. Хаця это нам, конечно, было не проста гэта ўсё рабіць, таму што трэба і тэксту сабраць, і самім так іх апрацаваць, адрэдагаваць, усё зрабіць. Тым не менш, мы гэта зрабілі, мы гэтыя выдавалі 3,5 гады штомесяц, таму і выдалі, паспелі за гэты час выдаць 40 нумароў. Часам там і выбіваліся з графіка па розных там прычынах, і залежных ад нас, і незалежных, але тым не менш мы выдалі гэтыя нумары, і выходзілі яны, сапраўды атрымлівалі, фактычна кожны месяц атрымлівалі нашы падпісчыкі вось гэтыя нумары часопіса. І падпісваліся на кожнае паўгоддзя зноў, такі ядро касцяк, значыцца, што гэта для іх было важна. 100%. Так, пытанні ў нас працягваюць паступаць, і гэтым разам Мікіта Белаглазаў, Варшава, і таксама у нейкай ступені беларус ЗША, задае такое пытанне. Які з гістарычных часоў, то бок перыядаў, быў самы цікавы для чытачоў? Ці ты ведаеш пра гэта? Тут мы звычайна у такіх выданнях, што ў нас, што у іншых краінах, у прынцыпе, найбольш цікавы перыяд гэта той, які дастаткова блізкі да нас паводле храналогіі, то бок гэта гісторыя 20-го стагоддзя. Вот гэтыя розныя нюансы гэтых гісторый Беларусі ў 20-м стагоддзі, яны хіба што найбольш цікавілі, таму што людзі пра гэта ведалі часта самі.
часта самі памяталі, часта ведаюць бацькоў, дзядоў. Ну і гэта найбольш так водгук атрымлівалі менавіта па гэтых часах, калі меркаваць па пошце рэдакцыі, што людзі імкнуліся падзяліцца, людзі імкнуліся неяк так парэфлексаваць, ну і гэтак далей. Ну, тым не менш, конечно, у нас было шмат матэрыялаў і па старажытнай гісторыі, па гісторыі Вялікага княства Літоўска, па гісторыі Рэчы Паспалітай, гісторыі расійскай імперыі. І часта у нас таксама было прысвечана менавіта гэтаму перыяду, была прысвечана вокладка часопіса. Вокладка – это вельмі важная рэч, што мы шмат разоў назіралі на тое, што вось калі людзі бываюць некаторыя нумары ішлі лепш, а іншыя бывалі горш. Хаця яны не такіх бачных хібаў у змесце ў параўнанні з іншымі там ці ў афармленні там не назіралася, але была іншая вокладка. І вокладка, яна, конечно, людзей моцна ад гэтага многа залежала. Мы стараліся падбіраць у такіх от дзеячоў асобна этой вокладкі, якія б людзей чаплялі. Ну і сярод гэтых дзеячоў таксама нярэдка былі дзеячы эпохі Вялікага княства Літоўска, вялікія князі, там ці вялікія княгіні, ці іншага кшталту там героі. Таму можна сказаць, што на такім візуальным узроўні таксама людзей чапляла менавіта гэтыя людзі гэтага перыяду старажытнага. Таму тут можна казаць пра такі сімбіёз, пра тое, што калі нават найноўшая гісторыя у прынцыпе цікавіла больш, то і старажытныя часы яны таксама не былі ў такім загоне, заняпадзе, каб яны зусім нікога не цікавілі. Тут мы стараліся вытрымліваць у гэтым плане баланс, каб у кожным нумары ён быў, нават калі ягоная асноўная тэма заяўленая з аднаго перыяду, з адной эпохі, каб усё ж такі была дастатковая колькасць матэрыялаў і з іншай эпохі, каб гэта не было аднабока. Таму што мы разумелі, што наша аўдыторыя розная, і атрымаўшы новы нумар, чалавек мусіць усё ж такі атрымаць, калі не ўсе тэксты будуць цікавыя, то каб ему было цікава хаця б іх палова, каб яго стымуляваць для таго, каб гэты часопіс і надалей набываць, і на яго падпісвацца. Ясна, зразумела, дзякуй. Наступнае пытанне не датычна, так сказаць, нашай сённяшняй тэмы, але б я вельмі хацела агучыць, плюс гэта Алеся Седлярэвіч задае такое табе пытанне, так што мы крышачку збочым, але мне здаецца, тэма важная. Алесь, я памятаю, ты пісаў, што ў 2020 годзе адбылася кансалідацыя нацый. І мне падавалася, ты быў вельмі натхнёны гэтым годам. А якая сітуацыя цяпер, на тваю думку, куды ідзе нацыя? Так. Я лічу, што 2020 год быў для кансалідацыі нацыі вельмі важны, тады на сапраўды адбылася эта кансалідацыя. Цяпер сітуацыя якая, цяпер складаная сітуацыя, безумоўна, што пасля таго ўздыму ідзе такая такая палітыка рэакцыі, калі імкнуцца тое, што тады пратачылася, прайшло праз лёд, прабілася яго па магчымасці ўсё выпаліць, каб не засталося ні следу, нічога не на развод. Праз гэта заўсёды у гісторыі любой нацыі фактычна такія пазіцыі, такія часы былі. Што тут можна параўнаць, я нават калісьці ў адным з тэкстаў на старонках нашай гісторыі, напісаным ужо ў заключны перыяд яго выхаду восенню 2021 года, у такой толькі эзопавай мовай пра гэта пастараўся сам напісаць, параўноўваючы нашы цяперашнія часы. Ужо тады, в прынцыпе, пазначылася, што гэтыя часы, якія, на жаль, да гэтай пары актуальныя, што з часамі паўстанняў 19 стагоддзя ў расійскай імперыі, тыя, якія называюцца
лістападаўская ці студзенская па польскай тэрміналогіі, ці, як мы ведаем, 1830-1863 гадоў. Што калі сапраўды таксама быў такі ўздым тагачасных, ну, скажем, не сучаснай мадэрнай нацыі, але такой палітычнай нацыі, там, былога каралёўства польскае Вялікага княства літоўскага, калі ўсе аб'ядноўваліся, выступалі супраць гэтай царскай улады, а пасля адбывалася такі накат, калі вось усё, што да гэтага існавала, яно знішчалася, калі забаранялася нават тая самая гаварыць там па-польску ці выдаваць кніжкі па-беларуску лацінскім шрыфтам. Ну, яўна такая, што гінулі там на шыбеніцах нашы героі кшталту Касця Каліноўскага, многія трацілі маёмасць, мусілі ехаць у эміграцыю, кагосьці адпраўлялі ў Сібір. Карацей, поўная такая вось, здавалася, безнадзейнасць, і пытанне ўзнікала ўвогуле, навошта гэта ўсё было, можа быць, і варта было б сядзець ціха і не будзіць ліха. Ну, але мы ведаем, што гэтыя часы праходзяць, гэтая памяць пра гэта ўсё застаецца, і тое, што тады людзі кансалідаваліся, гэта закладае аснову для будучыні гэтага народа, для будучыні гэтай нацыі. Таму што гэта тое, што будзе закладаць агульную гістарычную памяць. Тое самае можна сказаць, пра польскую салідарнасць, якая, як вядома, таксама фактычна ўсё это польскае грамадства у канцы 70-х, пачатку 80-х узняло, салідарызавала, а пасля таксама сустрэлася з рэпрэсіямі і на пэўны час мусіла пакінуць, мусіла адысці ў бок, змянілася на такую дзяржаўную рэакцыю. Ну, але ўсё это зноў прабілася з-пад асфальту, прабілася з-пад лёду пасля таго, калі стала больш спрыяльная міжнародная сітуацыя, і гэтым разам ужо ўдалося дабіцца поспеху і нават без вялікіх ахвяр. Ну, таму я думаю, што падзеі 20-го году яны будуць адыгрываць у нашай будучай гістарычнай памяці, у нашай будучым лёсе нацыянальным тую самую сімвалічную ролю, якую адыгрывалі ў гэтае паўстанне, як адыгрывала польская салідарнасць, і можна яшчэ шмат прыводзіць такіх вот падобных прыкладаў з гісторыі іншых народаў. Таму я думаю, што нягледзячы на тое, што ўсім нам цяпер цяжка, гэта трэба глядзець на гэта з пункту гледжання ў гэтай гістарычнай перспектывы, што гэта тое, пра што мы, відаць, мусілі прайсці, таму што як бы заплаціць гэту цану за тое, што можа там 30 гадоў з лішкам гадоў таму незалежнасць дзяржаўная нам дасталася з пэўным авансам. Дзякую вялікі, што ты так у пазітыўнае рэчыш ўсё ж такі праз гістарычныя паралелі накіраваў нас. Вось, так што, Алеся, вот табе, калі ласка, адказ. Я таксама вельмі спадзяюся, што так і будзе. Гістарычны аптымізм. Да, дзякуй за адказ. Вось, новы накірунак. Гістарычны аптымізм называецца. Вось, як табе такое? Так што можаш пра сябе казаць, што ты гістарычны аптыміст. Яшчэ ў ідэнтыфікацыю. Гэта вельмі дастаткова, в прынцыпе, гэту, што у нашы часы цяжка заставацца аптымізмам, але вось менавіта, што веданне таго, што ўжо было, і, в прынцыпе, як гэта развіваюцца, ў прынцыпе, гістарычныя працэсы, яно дазваляе ўсё ж такі захоўваць гэты аптымізм, таму што, па вялікім рахунку, нічога новага цяпер не адбываецца з таго, што не было ў той ці іншай форме раней. Это ўсё ідзе таксама, это гісторыя цыклічна, спіральна, і таму я думаю, што ў нас таксама ўсё будзе з цягам часу, ўсё будзе добра, толькі пытанне, ці станем мы гэтага сведкамі. Але я думаю, тое, што адбылося ў 20-м годзе, гэта нельга ўжо проста так узяць і каб яно проста пайшло ў пясок. Таму што, прынамсі, як тое, мне здаецца, з тых, хто тады выходзілі, то ніхто не стаў, скажем, любіць цяперашні рэжым болей, чым мы. За гэтыя гады болей, чым тады. Проста, што, скажем, пад лёдам плыні не відно. Нас зноў закавалі гэты лёд,
вот это нам здавалася до 2020 года, что ну, были все пессимистами, что это все ни на что это народ не здатны, что ніякай там кансалідацыі немагчыма, потому что все ўсіх задавальняе. Пасля это аказалася, что под этого лёду выйшла плынь, побачили, якая это плынь, ну, змаглі зноў гэту плынь загнаць под лёд, зноў все заморозить, але яна там 10 цячэ. Таму і ў пэўны час, да, і ў пэўны час, я думаю, мы яе зноў некалі пабачым. Калі не мы, то вы іншыя. Абавязкова. Я б хацела яшчэ крышку пагаварыць, у нас застаецца не шмат часу, 15-20 хвілінак, пра людзей, якія стваралі гэты часопіс. Потому что, ну, ясна, што нічога б гэтага не было магчыма, калі б за гэтым не стаялі людзі. Вось. Ну, сёння мы бачым цябе, аднаго з, так сказать, столпоў, які ствараў гэты цудоўны часопіс. Вельмі б хацелася прыгадаць галоўнага рэдактара Андрэя Дынько. Андрэй, прывітанне, калі нас будзеш бачыць. Вялікі дзякуй за гэтую годную, вельмі патрэбную справу ў Беларусі. Алеся, распавядзі, калі ласка, хто былі аўтары, то бок, як іх шукалі, можа быць, нейкія цікавыя псеўданімы, вось, вот як мы ведаем, там, усім вядомы Яська гаспадар з-пад Вільні, там, гэтак далей, ну, то бок, ці выкарыстоўвалі ўвогуле аўтары псеўданімы, можа быць, ты пісаў пад псеўданімах, то бок, ну, крышку больш такое чалавечай гісторыі, якая стаіць за гэтым часопісам. Ну, чалавечыя гісторыі такія, што сам калектыў, які гэта ствараў, ён не быў вялікім. Яго там стваралі, ну, літаральна, калі аднолькава над нумарам працавалі, ну, чалавек, можа, чалавек 5 агулам, там, вот быў галоўны рэдактар, намеснік галоўнага рэдактара, яшчэ адзін рэдактар, вярстальнік, ну, і карэктар. Вось это асноўныя такія людзі, якія гэтым займаліся. Это, ну, это 5 чалавек, як правіла. Ну, называць іх імёны я не буду, таму што не кожны хоча цяпер, асабліва нават каб іх імёны называлі. Але гэта людзі былі, якія, скажем, мы па вялікім рахунку заўсёды цяжка людзей падабраць для стварэння такого праекту, якія б сапраўды б гэты праект, ну, душой яму аддаваліся б, якім самім гэта было цікава, якія б дзеля гэтага рабілі б ўсё, што ад іх магчымае, залежыць. І тут якраз такую каманду змаглі падабраць, яна часам карэктавалася, не ўвесь час былі адны і тыя ж людзі па розных там прычынах, але не па тых прычынах, што хтосьці там не астыў, не захацеў, ну, былі проста сямейныя абставіны. Ну, і гэта, і, конечно, дзякуючы таму, што такі вот калектыў падабраўся невялічкі, мы змаглі, без асабліва, ну, стрымаючы належны ўзровень, гэты часопіс выдаваць некалькі гадоў і спыніліся не па сваёй уласнай волі. Што тычыцца аўтараў, то аўтары былі самыя розныя, і іх было, ну, я думаю, за гэтых 40 часопісах, 40 нумарах іх набіралася, ну, сотні іх набіралася. Это не было там нейкае такое кола строгае, якія там пісалі з нумара ў нумар і не мяняліся. Хаця мы, конечно, хацелі заўсёды мець сталых аўтараў менавіта, каб там пісалі за нас людзі у кожны нумар, каб і прасілі людзей. Некаторыя адгукаліся і пісалі больш-менш рэгулярна, некаторыя стараліся, ну і таксама пісалі часта. Ну, але у нас ёсць адзін аўтар быў, які вытрымаў фактычна, ну, усе гэтых 40 нумароў, быў заўсёды ягоны артыкул, і нават часамі выходзіла па 2 артыкулы ў адным нумары, а ў адным, здаецца, было нават і 3. Была такая вось это. Нават, я думаю, што ён не баіцца, калі яго там назавуць, нават будзе ганарыцца, это чалавек, это Алесь Белы гісторык, які, вядома, там у яго шмат
зацікаўленасцяў такіх от і навуковых і іншых там. Ну а вось ён там пісаў па гісторыі беларускай кухні, па гісторыі там раслін, па гісторыі там палявання. Ну карацей, ён там вельмі такую шырокую дзялянку там асвойваў. І ён, дарэчы, вельмі добра якраз пра гэта ён упісваўся ў эту нашу канцэпцыю, таму што у яго было заўсёды такое разуменне, бачанне такое нестандартнае, што ён мог сказаць, давайте я напишу пра нейкую там расліну, якую там расце ў нас там, дзе ў полі называецца, ніхто на яе ўвагі не звяртае, а от ён пра яе напіша, сабярэ нейкага матэрыялу і дасць. І вось чалавек, які быў гатовы да сістэмнай працы, які там пісаў шмат, пісаў цікава, пісаў, ну і гарэў ідэямі. Вось ён адзіны толькі вытрымаў такі рытм. Больш такіх не было людзей, которые пісалі літаральна кожны нумар, але былі такія, которые пісалі да нас часта, рэгулярна, якіх мы лічылі сталымі аўтарамі. Шмат было такіх, которые рабілі 1-2 матэрыялы, але маглі яго друкаваць. Шмат было, што такія, которые просто такім выпадкова штосьці там дзесьці засвяціліся. Ну і калі казаць пра тое, кім яны былі, самыя розныя людзі былі, там былі і акадэмічныя навукоўцы, такія масцітыя, якія там уже з іменем, якія свае нейкія навуковыя распрацоўкі, свае тыя, якія былі выкладзены раней у манаграфіях ці ў артыкулах такіх сур'ёзных, яны выкладалі іх простай мовай для больш папулярнага чытача. Таксама такія людзі былі, якія вельмі хацелі гэта рабіць і рабілі. Але таксама былі людзі такія, которые краязнаўцы былі, якія пісалі пра свой рэгіён, там пра нейкія такія дробныя рэчы, якія не глобальныя, але цікавыя для шырокага чытача. Былі журналісты, это таксама была таксама вельмі такая катэгорыя, што якраз у такія выданні, як правіла, у іншых краінах, то, як правіла, пішуць там не прафесійны гісторык, а пішуць якраз такія журналісты, якія займаюцца такой журналісты-папулярызатары. І мы таксама запрашалі журналістаў з розных выданняў, прапановвалі ім, напішыце пра тое-то, ці яны самі прапановвалі, і яны пісалі. Ну і простыя людзі таксама, у нас здаралася, у нас была такая са Смаргонскага раёна была такая пажывая жанчына, якая нам пастаянна рэгулярна пісала такія папяровыя лісты, яна ёй ўжо было за 80, і яна там пісала штосьці пра нейкія свае ўспаміны, пра нейкія там моманты, як там нешта рабілася ў даўнейшыя часы. Як, напрыклад, там каноплі, калісьці там замачвалі іх, як пасля з іх канапляне масла, канапляны алей, як з іх выціскалі, ці нейкі там як карову даглядалі і гэтак далей. Вось яна стварала такія свае абразкі, пра гэта нам пісала, мы яе публікавалі у адпаведных там рубрыках, часам у рубрыцы пошта рэдакцыі, а часам і асобныя артыкулы выносілі. Ну і нехта там пра сваю сямейную гісторыю таксама дасылаў розныя нататкі, розныя там фотокарткі цікавыя і гэтак далей. Нешта мы самі шукалі па соцсетках, як я ўжо казаў. Таму у нас такое вельмі шырокае было кола аўтараў, і фактычна у нас такі быў прынцып, што любы, ў прынцыпе, пры жаданні можа у нас быць аўтар, можа нам нешта напісаць. Галоўнае, каб ён прасякнуўся і даў нешта такое, што можна было б у нашым фармаце пераказаць. І гэта быў часопіс, у прынцыпе, мы імкнуліся зноў-такі не ставіць нейкіх планак такіх, каб там он быў наш чалавек, не наш, нашы палітычныя ягоныя погляды нас як бы так не пакідалі за межамі. Галоўнае, калі чалавек гатовы як бы з намі супрацоўнічаць, гатовы нам нешта даваць тое, што нам будзе цікава нашаму чытачу, і аформіць яго у такой форме для чытабельнай, то, калі ласка, ніякіх там праблем з гэтым не існавала.
Ясна, зразумела. І, напэўна, апошняе пытанне, бо ў нас сёння такое азнаямляльнае відэо для гледачоў, вось тых, хто, магчыма, самі зацікавяцца гэтым часопісам, захочуць пачытаць. Можа быць, ты параеш, я не ведаю, на твой погляд, які быў самы лепшы, самы цікавы нумар з усіх гэтых, можа, маеш, можа, некалькі. Раскажы, што там было. Ой, я, ведаеце, для мяне, скажем, як на іх усе мы укладалі такія аднолькавую працу, працавалі з аднолькавым натхненнем, з аднолькавым імпэтам. Таму я, шчыра кажучы, мне гэта, дарэчы, гэта пытанне не першы раз задаюць, і я на яго не першы раз не магу дакладна сказаць, вот гэты нумар добры, а гэты вот нумар кепскі. Таму што мы іх рабілі заўсёды разнастайнымі. Это был такі прынцып, што мы не рабілі такога, што ёсць адзін там матэрыял, а ўсё астатняе гэта забойнае, ўсё астатняе чыста адчэпнае. У нас такога ніколі не было, таму у прынцыпе у любым часопісе, любым нумары кожны знойдзе для сябе нешта цікавае. І я не магу нічога тут вывучыць, а калі, напрыклад, казаць, што лепш прадавалася, і магу сказаць, што лепш прадавалася, але гэта, як правіла, залежала хутчэй ад кан'юнктуры ці ад вокладкі, але не ад зместу часопіса. Таму вось, калі хто рэальна зацікавіцца гэтым часопісам, то я раю проста спампаваць на камунікаце ўсе 40 нумароў, тым больш, што гэта бясплатна, і проста іх пагартаць, пашукаць, і я думаю, што ніводзін з іх так ужо цалкам не расчаруе. Я гэта гарантую. Я таксама так думаю, бо я, дарэчы, маю, вось, напэўна, я нумароў 10 маю тут у ЗША, я іх прывозіла там з Беларусі і я памятаю, ці не я табе іх нават прадаваў калісьці там. Можа, ты і прадаваў, да. Бо я памятаю, што я нават, здаецца, нават і заходзіла на нашу ніву. Карацей, да. Вось, пытанне такое, ці, можа быць, хтосьці так натхніцца і так ему захочацца так памацаць, ці ўвогуле, магчыма, дзе-небудзь, я не ведаю, у вашых краях, там, Вільня, Варшава, набыць хаця б які-небудзь нумар папяровы? Магчыма, яшчэ магчыма, там ёсць часам на гэтыя ось на мерапрыемствах беларускіх, там, дзе ёсць кніжныя кнігагандаль, то можна такое стацца, што у кагосьці з кнігароў гэтыя часопісы могуць быць. Ось, напрыклад, цяпер акурат у гэтыя дні адбываецца, дакладней уже адбыўся, відаць, таму што, мабыць, закрыўся кніжны кірмаш гістарычнай кнігі ў Варшаве штогадовы, ось якраз да сённяшняга ішоў, і я ведаю дакладна, што там нейкія пэўныя нумары былі. І вось падчас гэтых фестываля прадмовы, гэтых рэгіянальных, які цяпер праводзіцца штогод у розных там краі, у розных гарадах, Польшчы, там, Літвы, Германіі, то таксама на сталах былі некаторыя нумары. Не ўсе, усіх ужо не было нават у папяровым варыянце, не было нават у Мінску апошнія часы, яны там толькі былі самыя апошнія, але пэўная частка яшчэ можна знайсці, але, канешне, гэта на такой сталай, трывалай аснове гэта ўжо няма. Я нават не ведаю, ці там ці вялікія іх запасы, таму што засталіся ў кагосьці там у Беларусі. Это, на жаль, я не ў курсе гэтага. Але ў любым выпадку гэта толькі апошнія нумары ўжо былі даступныя, нават тады, калі я гэтым займаўся. Зразумела. Ой, слухай, так бы гаварылі, насамрэч, але час бежыць вельмі хутка, вось, поэтому, на жаль, будзем скончваць, і я, Алесь, вялікі дзякуй, што ты далучыўся у нядзелі, увечары, так сказаць, для нас выкрыў час для беларусаў ЗША і беларусаў, якія жывуць па ўсяму свету. Вось. І я хачу дзякуй вялікі ўсім, хто сёння таксама далучыўся і увечары ў нядзелю, і раніцай тут у нас у Злучаных Штатах у абед.
таксама. І хочу просто заахвоціць заходзіць увогуле на онлайн-бібліятэку камунікат. Вось, спасылкі тут ёсць, спасылка ёсць таксама пад відэа. Заходзьце, спампоўвайце гэтыя часопісы. Я вам хочу сказаць, што я калі рыхтавалася, ну, плюс чытала да гэтага, ну, гэта вот фактычна удалося ў 40 нумароў, ну, ахапіць вельмі велізарны памер нашай гістарычнай спадчыны з самых разнастайных часоў у такой лёгкай, даступнай, цікавай, з малюнкамі, як мы любім, форме. І гэта просто надзвычайна, поэтому, Алесь, вялікі дзякуй табе за гэтую працу. Вось, дзякуй усёй камандзе, дзякуй Андрэю Дыньку, галоўнаму рэдактару, за тое, што мы зараз, беларусы, маем такую вось прыгажосць і такі скарб, і можам, і ён дасяжны, дзякуючы Яраславу Іванюку, вось, і які даў нам усім магчымасць, і дзякуючы, я так разумею, рэдакцыі нашай Нівы, размесціць гэта бясплатна для карыстання у электронным фармаце. Поэтому, калі ласка, спампоўвайце і чытайце нашу гісторыю. Ну, табе слово. Я со свайго боку таксама хочу падзякаваць усім, хто выкрыў часак. Надзя выказалася. Ну, больш што калі там уже не вячэрні час, а ранішні, яго, відаць, яшчэ цяжэй выкраіць, чым увечары, скажем. Ну, таму, конечно, гэта ўсё прыемна, каштоўна. Ну, і спадзяюся, што гэта той скарб, які мы не толькі, скажем, маем, не толькі тое, што можам старое гэта гартаць, ну, але настане час, калі мы будзем гэта мець наноў і ўжо у яшчэ большым размахам. Потому что насамрэч гэта, на жаль, паказчык нашай такой спецыфічнай сітуацыі, што у нас гэты часопіс падобна кшталту з'явіўся толькі вось у 2018 годзе, толькі 6 гадоў таму. Тое, што ён быў адзін, там, а іх не было там цэлая чарада. Гэта, конечно, ну, в прынцыпе, не вельмі добра тое, што гэта ўсё, што мы ў гэтым плане застаемся трошкі там, адстаём ад агульных трендаў. Ну, але што зробіш, мы тут жывём як бы там, дзе у той час і ў тых умовах, якія нам дадзеныя, і галоўнае, в прынцыпе, нават у гэтых умовах нешта рабіць, і я думаю, што гэта дае плён і пасеянае свае парасткі будзе даваць нават незалежна ад таго, наколькі гэта самае. Незалежна ад таго, наколькі мы гэтага чакаем. 100%, цалкам з табой згодна. Ну і хочу толькі дадаць, у нас, значыць, все наперадзе. То бок вы, скажем так, былі першапачаткоўцамі, уже ёсць на каго арыентавацца, планку паднялі вельмі высока. Так что я думаю, что наступны... магчыма, я спадзяюся, яшчэ ў нашай генерацыі будзе такая магчымасць выдаваць, пісаць і распаўсюджваць такім чынам. Сапраўды, што змены часам адбываюцца куды хутчэй, чым іх спадзяюцца. Што нават на нашым жыцці мы такое заўважалі, бачылі. Таму не трэба захоўваць, в прынцыпе, аптымізм і спадзявацца на лепшае. Іначай, так скажем так, іначай зусім цяжка жыць, калі не спадзявацца. 100%, цалкам згодна. Яшчэ раз дзякуй вялікі усім нашым сённяшнім гледачам, дзякуй Алесю Пашкевічу за тое, што прыйшоў да нас. І з вами была літаратура і кава, гэта праект Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, дзе мы запрашаем цікавых людзей, літаратараў, пісьменнікаў, паэтаў, выдаўцоў, гісторыкаў. І якраз у нас апошні месяц такі апынуўся гістарычнае адценне, што мяне вельмі цешыць, бо літаральна там 2 тыдні таму быў Сцяпан Стурэйка, з якім мы таксама вучыліся на гістарычным факультэце. Зараз Александр Пашкевіч, але ж праз некалькі тыдняў, яшчэ ў снежні, мы ўжо вяртаемся такое
класічнае рэчышча беларускай літаратуры, і вас чакае сустрэча з Тацянай Заміроўскай, пісьменніцай беларускай, якая жыве ў Злучаных Штатаў. Так што, калі ласка, сачыце за анонсам. Вось, ён неўзабаве з'явіцца. Вось, можа быць, яшчэ паспееце набыць і прачытаць кнігі Тацяны, яны ёсць таксама онлайн. Недавно выйшла першая кніга менавіта па-беларуску. Вось, і далучайцеся да нашых сустрэчаў у літаратуры і кавы. Вось, усім добрай нядзелі, у каго яна яшчэ працягваецца, як у мяне. Вось. Ну, а у каго ўжо скончваецца, тады добрага вечара, дабранач і добрага тыдня плённага, працоўнага. Вось. С вами была Надзея Нортон. Нашым гостем сённяшнім быў Александр Пашкевич. І ўсё гэта адбывалася на канале Аба. Вось, подписывайтеся, нам крышечку засталося до 500 подписантаў. Вось, мы будем вам вельмі удзячна, калі вы подпишетеся. І застаемся на сувязі. Жыве Беларусь! Жыве вечна!